Вітаю! Я Аня, і я біолог. Вітаю! А я Міша, і я даследчык відэагульняў. І гэта Біябурбалка. Падкаст пра біялогію, а таксама пра прыроду і навакольнае асяроддзе. І мы ў ім адказваем на вашыя пытанні. Вось мінулым разам размаўлялі з экалагіняй Марыі Сума пра тое, ці праўда, што у наш арганізм кожны дзень трапляе мікрапластык і чаму гэта небяспечна. Але, як звычайна, размова ў нас была доўгая, цікавая і шмат чаго ў гэты выпуск не ўвайшло. У тым ліку зайшла гаворка пра грынвошынг. Гэта такая з'ява, калі карпарацыі выдаткоўваюць больш намаганняў і грошаў на тое, каб пераканаць спажыўцоў у тым, што іх вытворчасць экалагічна бяспечная, чым насамрэч робяць яе бяспечнай. І вось гэтая частка размовы не ўвайшла ў папярэдні выпуск, але мы вырашылі дадаць яе зараз, тым больш, што Мішы таксама ёсць што сказаць на гэты конт. Вось, як гэта было. Я бы сказала, што тут карпарацыі заўсёды намагаюцца зняць адказнасць сябе і перакласці яе на спажыўцоў. Таму я бы так сказала, што патрабаваць адказнасці ад брэндаў гэта супер круто, таму што зараз у час, калі экалагічныя пытанні сталі супермоднымі, грынвошынга стала яшчэ больш. Грынвошынг — гэта калі кампаніі выстаўляюць сябе больш экалагічнымі, чым яны ёсць на самай справе. Напрыклад, той же самы H&M, які расказваў, як ён збірае адзенне, адпраўляе яго на перапрацоўку, а яшчэ яны робяць, нібыта робяць з перапрацаванага пластыка адзення. На самай справе гэта не перапрацаваны пластык, а новы пластык. І потым ён ідзе пасля прання, ён ідзе ў ваду. Тое, што яны перапрацоўваюць сваё адзенне, менш за 1% ад усяго таго адзення, якое яны прадаюць, збіраецца ад людзей, ідзе на перапрацоўку, гэта нішто. Прытым яны працягваюць павялічваць колькасць калекцый, і яны нават не змяншаюць колькасць таго, што яны вырабляюць. Яны працуюць на піар, а не на рэальнае змяншэнне свайго нават уздзеяння на навакольнае асяроддзе. Ну вось, і не гледзячы на тое, што гэтая размова адбывалася нават без майго непасрэднага ўдзелу, я, як які-нейкі даследчык гульняў, падумаў, што гэта ж датычыць і відэагульняў таксама. І цікава было пра гэта паразважаць у новым выпуску. Вось Міша прыйшоў да мяне з гэтай ідэяй, і я была вельмі здзіўленая. Насамрэч, таму што я чалавек, які ў гульні не гуляе, не прынцыпова, проста неяк так склалася. І я не магла сабе ўявіць, што такое грынвошынг у кампутарных гульнях. То бок я разумею, што на кампутарныя гульні ідуць рэсурсы, там электраэнергія, вада, але грынвошынг у якой форме? Ты можаш прывесці нейкія прыклады? Так, давай паспрабуем. Я хачу яшчэ сказаць, што насамрэч далёка не ўсе людзі, якія гуляюць у відэагульні, асабліва ўсведамляюць пра грынвошынг і такога кшталту з'явы. Вось я не ўсведамляў доўгі час, а калі пачаў крыху цікавіцца гэтай тэмай і даведвацца, то высветлілася, што шмат чаго можна заўважыць. Напрыклад, у размове з Машай вы ўзгадвалі фірму H&M. Так, папулярны брэнд адзення і намаганні, якія прыкладае гэтая фірма для таго, каб стварыць рэпутацыю такой экалагічна адказнай, зялёнай. Так вось сярод тых рэчаў, якімі яны займаліся, у тым ліку былі кампутарныя гульні. H&M і кампутарныя гульні. Нават дзве. Гульні гэтыя прысвечаныя праблеме таго, што па-ангельску называецца circular economy, ці цыклічная эканоміка. Это вось эта канцэпцыя, што трэба пераходзіць да эканамічнай мадэлі, дзе мы па максімуму перапрацоўваем тое, што ў нас ёсць, мінімізуем адкіды спажывання, спажываем мінімум новых рэсурсаў. А вось zero waste, пра які Маша казала, гэта ж тое самае? Ці частка гэтага? Ну так, гэта цесна звязаныя канцэпты. Проста zero waste — гэта больш пра спажыванне і пра тое, што вось мы можам рабіць у жыцці, штодзённым жыцці, каб менш спажываць. А цыклічная эканоміка — гэта больш вось пра эканоміку і вытворчасць, як карпорацыі, вытворцы могуць вырабляць менш рэчаў, якія можна выкарыстоўваць даўжэй і пасля перапрацоўваць. То бок, калі казаць пра H&M, то гэта якраз такі супрацьлеглы таму, як яны працуюць. Ну так, і ўсе гэтыя бренды ўвогуле, якія называюцца fast fashion, да? Хуткая мода. Mass-market. Mass-market, да.
там зусім наадварот працуе бізнес-мадэль. Але ўсё больш спажыўцоў усведамляе, што трэба ўсё ж такі адмаўляцца ад рэчаў, якія ты набываеш 3 разы апранаеш і выкідаеш. І таму гэтыя кампаніі ўсё больш намагаюцца стварыць вось уражанне, што яны таксама ў тэме, што яны таксама імкнуцца да zero waste. І вось яны стварылі, ці больш дакладна замовілі у фірмы, якая вырабляе кампутарныя гульні, гульню ў Roblox. Ведаеш, што такое Roblox? Не. Гэта такая онлайн-пляцоўка, дзе кожны можа ствараць свае ўласныя онлайн-гульні. Ты заходзіш, і там шмат гульняў, ёсць гульні прафесійна створаныя фірмамі, ёсць аматарскія гульні, і вось шмат во што можна пагуляць, яны там онлайн з рознымі людзьмі, і у тым ліку вось гульня пад назвай Луптопія, якую стварыў H&M, і з якой можна даведацца, які ён экалагічна адказны, і як ён намагаецца, імкнецца перайсці хутчэй да гэтай вось цыркулярнай эканомікі. І нават яны не абмежаваліся гэтым. Ёсць яшчэ такая папулярная гульня пад назвай Animal Crossing. Скрэшчванне жывёл? Не ў генетычным сэнсе crossing. Там ніхто нічого не скрэшчвае, ты просто вандруеш па свету, якія населены такімі маленькімі, мілымі, кавайнымі жывёлкамі. І свет гэты складаецца з розных выспаў. Вось там дадалася выспачка. H&M? Менавіта так. Брендаваная выспачка H&M, дзе зноў-такі можна даведацца, які яны экалагічны бренд. І зразумела, так, таму што гэты бренд H&M, ён жа хоча быць папулярным у падлеткаў і з'яўляецца папулярным. У іх ёсць цэлыя там калекцыі для падлеткаў і аксесуары ўсялякія, і вось цяпер яшчэ і выспа. Так. Падлеткі і гуляюць у гульні, і хвалююцца насамрэч за экалогію, таму што... Так. Гэта тое пакаленне, якое больш свядомае. Шкада, што іх так падманваюць. Так, у выніку атрымліваецца, што значная колькасць рэсурсаў фірмы H&M і іншых фірм таксама, гэта адзіны прыклад, са шматлікіх. Але гэтыя рэсурсы заходзяць на піар, а не на тое, каб нейк змяніць насамрэч сваю дзейнасць і бізнес-мадэль. Так, зразумела. Яшчэ прыклады ёсць? Ёсць прыклады, і ёсць прыклады ўнутры самой індустрыі гульняў. Некалькі год таму давялося мне пабываць на канферэнцыі ў Берліне, прысвечанай кампутарным гульням, канферэнцыі, дзе прадстаўнікі розных кампаній, якія вырабляюць гульні, паказваюць свае апошнія прадукты, дзеляцца вопытам. І вось у тым ліку там была секцыя пра экалогію, дзе некалькі кампаній распавядалі, якія яны прыкладаюць намаганні, каб быць больш экалагічнымі. Пайшоў я слухаць гэтую секцыю, мяне склалася ўражанне, што адказнасць у іх разуменні гэта рабіць кампенсацыі за выкіду вуглекіслага газу ў атмасферу. Тое ж самае, што робяць там авіакампаніі, там аўтобусавыя кампаніі, калі набываеш квіток, і там можна паставіць галочку. Дрэвы саджаць. Так, менавіта так, саджаць дрэвы. Так, вядома ўсім канцэпцыя, калі ты плаціш камусьці, каб той пасадзіў дрэвы, якія будуць паглынаць вуглекіслы газ, які за цябе і выкінуў всю тую атмасферу, і як бы ты патэнцыйна мог яго і не выкідаць. Так, і вось гэта было адзінае, пра што яны разважалі там. Яны стварылі асацыяцыю там у Германіі. Я чула такое, так, і насамрэч шмат якія онлайн-курсы зараз таксама гэтым карыстаюцца, бо ёсць такія пляцовачкі па тыпу нават мабільных прыкладанняў. Вось, і там 10% ад нашага курса пойдзе на высаджванне гэтых дрэваў. Вось, а ў іх таксама, дарэчы, было, мне здаецца, не прыкладанне, там быў сайт, такая пляцоўка, да якой далучаюцца гэтыя фірмы, якія плацяць гэтаму сервісу, які высаджвае дрэвы, і пасля яны бачаць віртуальны лес, які сімвалізуе ўсе тыя дрэвы, якія былі высаджаныя за іхнія грошы. І я нават выпісаў, і зараз вось пераклаў апісанне гэтага прадукта, якое крыху мяне зачапіла. Прыйшоў час для герояў індустрыі гульняў сабрацца разам і пераадолець выклікі змены клімату. Наша арганізацыя – гэта штаб-кватэра такіх герояў, месца для адважных, але вясёлых кампаній, іх супрацоўнікаў і суполак гульцоў, якія робяць унёсак у аднаўленне жыцця і абарону лясоў разам з намі і нашымі надзейнымі партнёрамі. Да, і казалася б, вельмі добры заклік, што тут дрэннага, да?
Ну, па-першае, можна пачаць з тона, да, што гэта такі класічны гринвошинг, што здаецца, ну вось уже хутка, вось прыйдзе той момант, калі ты героі адважныя возьмуць, да і пераадолеюць тую змену клімату. Так, а другое то, што не заўсёды вядома, хто наогул будзе высаджваць тыя дрэвы, і дзе, і ці вырастуць яны да таго ўзросту, калі яны змогуць кампенсаваць гэты CO2, як бы спажыць яго. І яшчэ ці не зрубяць іх да таго, як яны дарастуць да гэтага ўзросту, таму што бывае такое. Так. Ну, яшчэ ёсць такі момант, тое, што па-ангельску называецца carbon tunnel vision. Это такое вось вузкадумства ці зацыкленне на вуглекіслым газе, да, як такой адзінай экалагічнай праблеме. Хаця насамрэч ёсць шмат іншых экалагічных праблем. І нават калі мы размаўляем пра парніковыя газы, вуглекіслы газ далёка не адзіны, ёсць і метан, ёсць аксід азоту, і акрамя парніковых газаў, якія прыводзяць да змены клімата, ёсць іншыя экалагічныя праблемы. Ну так, насамрэч, вось калі размаўляць пра кампутарныя гульні, я памятаю такі артыкул, дзе казалі пра тое, колькі вады спажываецца наогул на інтэрнэт. А аказалася, што вось серверныя пакоі, яны ахалоджваюцца вадой, тонамі вады. Гэтая вада патрэбна, каб вось падтрымліваць у гэтых пакоях пастаянную тэмпературу, каб сервера не пераграваліся, не было збояў. І яшчэ, каб у гэтай вадзе не рабілася вось карозія тэхнікі і каб не размножваліся бактэрыі, то гэтая вада па чысціні сваёй амаль што пітная вада. То бок вось на інтэрнэт проста так выдаткоўваюцца тоны пітной вады. Гэта пры тым, што дагэтуль ёсць рэгіёны, у якіх з-за адсутнасці пітной вады людзі паміраюць. І нават здаецца, што такіх рэгіёнаў можа стаць больш. Так, са зменай клімату так. І гэта мы не кажам пра ўсе іншыя экалагічныя праблемы, да, там пра страту біяразнастайнасці, пра забруджванне і вады, і глебы, і паветра, і светлавое забруджванне, так. І ўсе гэта іншыя рэчы. Мы кажам толькі пра CO2. І тое не зусім зразумела, што мы там пра яго кажам. Так, гэта такі лёгкі канцэпт. Вось CO2, вось твой след, вось мы яго змяншаем. Я хачу ўсё ж такі адзначыць, што не ўсё тое, што адбываецца ў індустрыі гульняў у дачыненні да экалогіі, гэта абавязкова гринвошинг. І я зусім не спрабую сказаць, што большасць супрацоўнікаў індустрыі гульняў зусім не клапаціцца пра навакольнае асяроддзе і ставіць мэтай там падмануць гульцоў і нажыцца. Я думаю, што шмат хто з гэтых людзей шчыра клапаціцца пра навакольнае асяроддзе, але можа не зусім усведамляе, як гэта рабіць лепш. І трэба адзначыць яшчэ, што ёсць ўсё ж такі арганізацыі, якія робяць тое, што мне здаецца больш асэнсаванымі рэчамі. Ёсць вось, напрыклад, Міжнародная асацыяцыя распрацоўшчыкаў гульняў, International Game Developer Association, і ў іх ёсць такая спецыяльная група па змене клімата. І яны насамрэч супрацоўнічаюць з эколагамі, супрацоўнічаюць з ААН. Зразумела, што нереалістычна адмовіцца цалкам ад відэагульняў. Але можна змяняць пэўныя практыкі, і можна таксама спрабаваць рэфлексаваць на экалагічныя тэмы ў саміх гульнях. Я крыху пасля яшчэ да гэтага, можа, вярнуся? Слухай, так, зразумела, што мы не адмовіўся ні ад інтэрнэту, ні ад гульняў, але вось можаш крыху больш распавесці пра тое, як сама індустрыя гульняў уплывае на навакольнае асяроддзе. Так, давай паразмаўляем. Тут ёсць некалькі момантаў. Першае, магчыма, самае відавочна, гэта тое, што сама вытворчасць кампутараў, тэлефонаў, прыставак для гульняў спажывае шмат рэсурсаў. Мы ведаем, што, напрыклад, для электронікі патрэбныя рэдказямельныя элементы. Неадым, тэрбій, еўропій, іх там 17 розных элементаў. Яны выкарыстоўваюцца ў значных колькасцях для кампутараў, тэлефонаў і таму далей. Пэўны час таму патрапілася мне даследаванне, якое рабілі журналісты Associated Press. Лічыцца, што самы буйны вытворца рэдказямельных элементаў у свеце гэта Кітай. Але насамрэч, калі дакапацца, адкуль гэтыя элементы трапляюць, то вельмі значную частку іх Кітай набывае ў М'янме. Ясна. Не ведаю, наколькі нашыя слухачы знаёмыя з сітуацыяй М'янме, але да яе ёсць пытанне. І пытанне гэтае датычыць як умоў, у якіх працуюць тыя шахцёры, якія здабываюць гэтыя элементы, так і тое, што каб працягваць іх здабываць, трэба ўсё больш тэрыторыі, гэта вырубаюцца лясы, гэта прыходзяць узброеныя групіроўкі і з гвалтам высяляюць людзей з вёсак, дзе яны жывуць, каб вызваліць тэрыторыю.
Пры здабычы атрымліваюцца таксічныя адкіды, якія яшчэ больш ставяць пад пагрозу мясцовую экасістэму. І ўсё гэта адбываецца, каб вось мы маглі набыць новую мадэль тэлефона. І кампаніі, якія набываюць гэтыя рэдказямельныя элементы, там розныя Samsung, Volkswagen, для машын таксама яны выкарыстоўваюцца. Часам нават не ведаюць і, магчыма, не вельмі моцна клапацяцца, адкуль яны ўзяліся. І да таго ж гэтыя элементы вельмі складана пасля перапрацаваць. Таксама ёсць даследаванні, якія кажуць, што мы зараз перапрацоўваем толькі некалькі адсоткаў. То бок для кожнага новага тэлефону трэба зноў здабываць такую колькасць гэтых элементаў. Ну, то бок мы тут ад гульняў ўжо перайшлі на іншыя сферы. Гэта не толькі гульні, гэта ўся электроніка, так? Так, гэта любая электроніка і таксама вось аўтамабілі. Таксама, на жаль, як высветлілася, напрыклад, электратрубіны для ветракоў. Я зараз думаю пра Тэслы і іх акумулятары. Да, то бок ты рэчы, які хтосьці можа лічыць, што экалагічныя. Ну, тут заўсёды такі баланс, да? Што горш. Так. І да таго ж дадаецца вось гэтая праблема, якая называецца planned obsolescence па-ангельску, ці запланаванае састарэнне. Вау. У электроніку вытворцамі часта закладваецца пэўны тэрмін прыдатнасці, пасля якога яе ўсё больш складана выкарыстоўваць. Калі ты вырабляеш электроніку, ты хочаш, каб з пэўнай перыядычнасцю людзі набывалі новыя мадэлі. Да? Вось выйшаў новы iPhone. Ну і зразумела, што ты не зацікаўлены, каб людзі як мага далей выкарыстоўвалі свой папярэдні. Таму што ты робіш? Ты закладваеш пэўны тэрмін прыдатнасці, і пасля пачынаюцца праблемы. Так, я зараз успомніла. Я цікава правяла свой мінулы дзень народзінаў, таму што насладзіўся воркшоп па рамонту электронікі. І я прыйшла са сваімі навушнікамі, набытымі ў такой, хто жыве зараз у Еўропе, будзе ведаць такой сетцай, якая называецца Flying Tiger. Гэта такі AliExpress, але з добрым брэндінгам. Яны робяць прыгожыя рэчы, і вось мне падарылі адтуль ружовыя навушнікі, і гэтыя ружовыя навушнікі папрацавалі некалькі месяцаў. Мне было цікава паспрабаваць здзейсніць рамонт сваімі рукамі, папаяць паяльнікам. І калі я раскруціла гэтыя навушнікі, аказалася, што з абодвых бакоў гэтых навушнікаў два правадкі, два кантакты ідуць да кожнага з навушнікаў. І вось адзін з гэтых кантактаў, ён дрэнна прапаяны, то бок там няма ізаляцыі да проваду. Прытым так, амаль на сантыметр. Ну, калі б гэта было з аднаго боку, можна было б падумаць, што гэта нейкая там памылка і выпадковасць. Але гэта было з двух бакоў, і вось не працавалі яны менавіта з-за таго, што з аднаго боку гэты неізаляваны провад ужо парваўся. Што цікава, што твой прыклад гэта такія танныя кітайскія навушнікі, ад якіх, в прынцыпе, ты нічога і не чакаеш, калі яны там год прапрацавалі, ўжо цуд. Але тое ж самае адбываецца і з буйнымі знакамітымі брэндамі. Ёсць дакладныя дадзеныя ў 2017 годзе у судзе карпарацыя Apple была вымушаная прызнаць, што некаторыя мадэлі айфонаў, якія яны вырабляюць, у іх праграмна закладзена, што праз пэўны час выкарыстання яны пачынаюць працаваць марудней. Афіцыйныя версіі, таму што сядае акумулятар, і каб больш беражліва ставіцца для акумулятара. Ага. Да, ну, па неафіцыйнай версіі, калі пачынаеш бесіцца, што тэлефон ледзь працуе, больш верагодна, што набудзеш новую мадэль. І новы акумулятар разам з ёй. Вось, а пра акумулятары таксама цікава, да? Таму што мы яшчэ, напэўна, памятаем тыя часы, калі можна было набыць тэлефон, сеў акумулятар, што ты робіш? Ты здымаеш крышку, набываеш новы акумулятар. Ідзеш у манетачку там за камарокай. Ага. Ну, ці мясцовы эквівалент, хто дзе жыве. А цяпер большасць мадэляў сучасных тэлефонаў, там акумулятар прыпаяны. Ты яго проста так не здымеш. Калі ты паспрабуеш яго зняць, гэта можа парушыць тэрміны гарантыі, гэта ўжо пасля не належыць рэмонту гарантыйнаму. Ясна. То бок, нават калі зламалася нейкая дробязь, там асобная частка, не заўсёды атрымоўваецца адрамантаваць толькі гэтую частку. Ну і ў гэтым кантэксце ўсё больш становіцца папулярным такі рух, які па-ангельску зноў-такі называецца right to repair, права на рамонт. Гэта такі актывізм, які накіраваны на тое, каб прымусіць вытворцаў тэхнікі накшталт тых Apple, Samsung і Microsoftаў, каб яны рабілі рэчы, якія можна адрамантаваць, якія не давядзецца выкідаць праз дзень пасля таго, як выйшаў гарантыйны тэрмін. Вось у гульняў таксама з гэтым не вельмі. Так склалася гісторыя камп'ютарных гульняў. Увесь час маркетынг рабіў упор на тое, што
Вось наступная гульня, гэта будзе супергульня. Там будзе такая прыгожая графіка, яна будзе такая тэхналагічна прышпільная. Што все папярэднія гульні, якія вы гуляеце, гэта нішто у параўнанні з гэтай новай крутой гульнёй. А каб пагуляць гэтую гульню, трэба, напэўна, некае новае жалеза, новы кампутер, ці набыць новую прыстаўку, таму што прыставак ёсць розныя пакаленні, і вось ёсць такая крутая графіка, канешне, яна не пацягне на тваім старым кампутары. Набывай новы, старое, што з ім рабі, ну выкідвай, ну і што ён працуе. Ну тут нават добра быць падлеткам, бо бацькі табе распавядуць, чаму не варта зараз набываць новы кампутер пад новую гульню. Ну, з аднаго боку так, а з іншага боку пасля ты вырастаеш. Так, і пачынаеш зарабляць грошы. Да, і вось здарылася мара, да, што можна кожны год набываць новы кампутер. Асабіста ведаю некалькі такіх прыходаў. Вось мы выкідаем гэтыя кампутары ці прыстаўкі, якія яшчэ працоўныя, і якія пасля не асабліва перапрацуеш, тыя ж рэдказямельныя металы. Так яно яшчэ і спажывае ўсё больш рэсурсаў, каб працаваць. Я паглядзеў статыстыку, мне было цікава. Калі фірма Sony у 94 годзе выпусціла першую прыстаўку PlayStation, яна спажывала 10 Вт энергіі. Это можна нават у вёсцы гуляць. Так. У 2000 годзе выйшла PlayStation 2. Яна спажывала ўжо у сярэднім 45 Вт. Всё яшчэ. Так. У 2019 годзе я прапусціў там некалькі пакаленняў, але ў 19 выйшла PlayStation 5. Яна ў сярэднім спажывае каля 200 Вт. А калі гульні такія вельмі тэхнічна прасунутыя, то там можа быць і 300. Ну тут уже бабуля будзе сварыцца. Ну так. Так, і праблема ж не толькі уласна ў колькасці энергіі, а ў тым, адкуль гэта энергія бярэцца, як яна выпрацоўваецца, і што у працэсе выпрацавання энергіі зноў жа атрымоўваюцца выкіды тых жа парніковых газаў шмат, таму што мы зараз выпрацоўваем энергію з неўзнаўляльных крыніц, то бок выкапняў. Так, і вось мы іх выкопваем, новыя яны не паспяваюць за гэты час утварацца, мы іх яшчэ і спальваем, і выкідаецца той же самы CO2 і іншыя парніковыя газы ў атмасферу, і гэта вось змяняе наш клімат. Ну так, так і ёсць. Калі хто цікавіцца прыстаўкамі, дарэчы, магу хутка азначыць, што Nintendo ў гэтым дачыненні некалькі лепш. Калі паглядзець на прыстаўку Switch, то яна спажывае каля 10 Вт. Як першапачаткова PlayStation. Ну, больш, калі далучаеш я да тэлебачання, каб была вялікая карцінка. Да Nintendo ёсць іншыя пытанні, але няма на іх часу гэтым разам. Я спадзяюся, гэта была не рэклама, а проста такая інсайдерская інфармацыя для тых, хто у мяне, калі што, няма прыставак ні Nintendo, ні... Ну, ёсць вельмі старая прыставка Nintendo, ладно. Я набыў яе ў Японію старую, ужо, якая была ў выкарыстанні. Таксама, дарэчы, варыянт. Калі не паспеў у дзяцінстве пагуляць у нейкія старыя гульні, то ніколі не позна. І гэтая тэхніка яшчэ, в прынцыпе, існуе. Яшчэ ёсць моманты, якія датычаць дыстрыбуцыі гульняў, як яны прадаюцца. Вось зараз мы ў асноўным ужо набываем і спампоўваем гульні онлайн. Раней былі часы, вось, калі трэба было набыць дыск, там яшчэ раней картридж, напрыклад, для прыстаўкі, каб пагуляць у той же Марыё. Ну і з гэтым таксама праблема, вось пагуляў ты ў гэтай Марыё, што робіцца з тым дыскам ці картрыджам. І ён выкідаецца, зразумела. Гэта калі ты яго набыў. А яшчэ былі гісторыі, як такая знакамітая гісторыя ў 1983 годзе яшчэ. Карпорацыя Atari, якая была такім першым буйным камерцыйным вытворцам відэагульняў. Зрабіла гульню, можа памятаеш, такі быў фільм Стівена Спілберга «E.T. пра прышельца. Ну, я пра яго чула. Вось Atari падумаў, мы заплацім грошай Спілбергу і яго кінастудыі, каб яны далі нам аўтарскія правы, каб мы маглі зрабіць пра гэта гульню. І акурат да каляд мы паспеем яе зрабіць хусенька, а ну да каляды дарослыя шукаюць падарункі дзецям і панабываюць нашу гульню. І вось яны склепалі гэтую гульню там месяцы за 3 у вельмі стрэсавай абстаноўцы, да. І яна атрымалася прадказальна не вельмі. Зусім не вельмі. І ў тым сэнсе, што я гуляю, яна была не вельмі, і ў тым сэнсе, што яна нават і не працавала асабліва. Яна там вылетала, там всякія памылкі здараліся. Гэтая гульня прывяла да таго, што індустрыя гульняў упала ў такую дэпрэсію эканамічную, ніхто не набываў гульні, таму што стварылася рэпутацыя, што яны ўсе прыблізна аднолькавыя, да, і ў асноўным не працуюць. Ой, так это добрае. Конечно, прабачце мне людзі, што гуляюць у гульні, але я ведаю, чым можна заняцца.
Я не ўпэўнены, насамрэч, што яно такое ж добрае, таму што у Atari ў выніку засталося там штосьці там 23 мільёна гэтых картрыджаў. Ой, яны іх раздавалі бяздомным на вуліцах? Ага, зараз. Яны іх масава захавалі на сметнішча в штаце Нью-Мексіка. Божа. Ага. І іншыя картрыджы таксама, таму што цяпер яны ўжо не маглі распрадаць іншыя свае гульні. То бок ніякіх намаганняў перапрацаваць гэтыя вось металы рэдказямельныя, пра якія мы казалі? Не, нічога не было. Выкінулі, залілі бетонам, каб надзейней. Угу. Ну, дарэчы, вось мы размаўлялі з Янай пра стартапы і пра тое, што можна захаваныя гэтыя адкіды ядзернай вытворчасці пераапрацоўваць. Вось можна зрабіць яшчэ адзін стартап. Пераапрацоўка гэтага захавання картрыджаў карпорацыі Atari. Ну, вось не ведаю наконт пераапрацоўкі, але сучасныя археолагі ўжо цікавяцца тым, што шмат чаго можна даведацца пра сучаснае грамадства, ці там пра 80-е і 90-е гады, калі працаваць са сметнішчамі, з рознымі адкідамі, і вось гэтыя картрыджы таксама ўжо іх адкапалі, робяць нейкія даследаванні. Але сутнасць такая, што калі мы перайшлі ад фізічных вось гэтых носьбітаў інфармацыі да онлайн, то всем падалося, што ну гэта ж добра, мы не... Ну так, смецце менш. Смецце менш. І, в прынцыпе, у пэўнай ступені так яно і ёсць. Але з'явіліся стрымінгавыя сервісы, дзе можна, вось, напрыклад, у цябе стары кампутар, ён не цягне, ты новыя гульні. Ці ты не хочаш плаціць чамусьці 60-70 еўра за апошнюю там гульню Baldur's Gate, ці там Hogwarts Legacy, ці не ведаеш што яшчэ. І ты думаеш, я набуду падпіску на такі стрымінгавы сервіс, дзе я гуляю гульню, але яна выконваецца на нейкім іншым кампутары, на нейкім воблачным серверы. Ну так. Вось, і гэта буду... зручна. Асабліва з маім кампом. Так. А з любым кампом, напрыклад, ты едзеш там у вандроўку нейкую, да, ты ж не будзеш браць з сабой вялікі домашні комп. Ты можаш нават на тэлефоне стрыміць тыя гульні. Зручна супер. А што за сервісы такія, як называюцца яны? Ёсць у Амазона такі сервіс, называецца Luna. Ёсць у GeForce, гэта фірма, якая вырабляе відэакарткі. У іх ёсць сервіс, называецца Now. Нехта, не памятаю, распавядаў мне пра сервіс, які называецца Shadow. Атрымоўваецца, што ў нашым уяўленні вось гэтае воблака, гэта нешта такое нематэрыяльнае. Эфемернае. Эфемернае, незразумела, дзе яно існуе. А па сутнасці гэта такі ж кампутар, толькі крыху, напэўна, больш моцны, чым у цябе, які ў нейкім дата-цэнтры, які спажывае невядома колькі невядома якой энергіі. І плюс дадатковая энергія спажываецца кожны раз, каб гэтую трансляцыю весці праз інтэрнэт з таго сервера на твой девайс. То бок, так ты спампаваў гульню і гуляеш яе, і, ў прынцыпе, гэта адбываецца на тваім кампутары, прынамсі. А так ты, калі ты гуляеш, асабліва такія буйныя гульні, які там 30, 40, 50 гадзін можна іх гуляць. І весь гэты час, гэта нібыта ты глядзіш там Netflix на максімальнай якасці. Ну, так, таму што вось я чытала, напрыклад, такі артыкул пра спажыванне вады, вось той самай для ахалоджвання гэтых пакояў серверных у дата-цэнтрах, і вось у горадзе Дэлс, у штаце Арэгон, ёсць дата-цэнтр Google. І вось паміж 2016 і 2021 гадамі спажыванне вады у гэтым дата-цэнтры яно патроілася. Вось, і яно дасягнула так, вось, невялікі, за 5 гадоў, фактычна. 1 мільярду 324 мільёнаў 894 тысяч 124 літраў. Гэта чвэрць спажывання прэснай вады ва ўсім горадзе. То бок, вось ёсць горад, насельніцтва, і 25% вады ідуць на гэты дата-цэнтр Гугла. Ага, і гэта яшчэ варта памятаць, што гэта толькі адзін са шматлікіх дата-цэнтраў. Так. Ведаеш, яшчэ тут падумала пра тое, што вось калі гаварыць пра тое, што можна рабіць, напэўна ж мы зараз пагаворым пра гэта, так? Што рабіць гэтым усім? Так. Вось першае, што я пра сябе падумала, той жа вынік, які быў у нас, калі мы размаўлялі з Машай, дарэчы, варта самаадукавацца, таму што чым больш ты ведаеш, тым больш ты можаш змяняць свае паводзіны і дзяліцца з іншымі яшчэ. Што можна рабіць? Ну так, і, напэўна, па-першае, важна ўвогуле асэнсаваць, да, якія аспекты тваіх паводзінаў, хутчэй за ўсё ўсе, а тым ці іншым чынам уплываюць на навакольнае асяроддзе. Ну давай крыху паразмаўляем, што можна рабіць. Так, давай. Як заўсёды, асабліва простага нейкага вырашэння мы не знойдзем. Ну, простае вырашэнне гэта ўвогуле не гуляць у кампутарнай гульні, в ідэале не карыстацца кампутарамі, не глядзець Netflix і максімальна інтэрнэтам не карыстацца. Інтэрнэтам,
максімальна наблізіцца ў сваім жыцці да амерыканскіх амішаў, да, вось гэтых суполак, якія самі робяць сваю вопратку, не карыстаюцца электрычнасцю, ежу вырошчваюць і таму далей вярнуцца карацей у 19 стагоддзе, калі не раней. Зразумела, што гэта не суперверагодна для большай часткі з нас і не суперэфектыўна, калі мы ўсе так не пачнем зноў жыць. Чаго не здарыцца. Ну, а нават калі пачнем, гэта для нас, як для віда, будзе не суперэфектыўна. Ну так. Памятаючы гісторыю там медыцыны 19 стагоддзя. Так, да, ёсць яшчэ і пытанне, як гэта паўплывае на наша жыццё таксама. Таму рэалістычна, што мы можам зрабіць? На ўзроўні спажывання. То бок, як гулец у кампутарнай гульні. Першае, самае відавочнае, напэўна, не ганяцца за новымі дэвайсамі. Не імкнуцца мець найнавейшую мадэль прыстаўкі, тэлефона, кампутара. Калі гуляеш у гульні, не ганяцца за гіперрэалістычнай графікай. У сэнсе спажывання энергіі, вось той Nintendo Switch, пра які я казаў, ці ёсць такая Steam Deck, па сутнасці гэта кампутар, але такі партатыўны для гульняў. Яны менш спажываюць энергію. Чыста з пункту гледжання спажывання энергіі яшчэ лепш атрымоўваюцца тэлефоны, тэлефонныя гульні, але там ёсць іншыя пытанні. І вось калі так апынулася, што ёсць нейкая новая гульня, і ў цябе стары кампутар, і яна не запускаецца, ці працуе вельмі марудна, нічога страшнага, ёсць на свеце шмат старых добрых гульняў, якія ты хутчэй за ўсё яшчэ не гуляў. Я вось паглядзеў перад гэтым выпускам, ёсць такі сайт Moby Games. Гэта як, калі хто карыстаецца на IMDb для фільмаў, гэта такая база дадзеных кампутарных гульняў. Там праіндексавана 280 тысяч гэтых гульняў, і гэта далёка не ўсе гульні, якія насамрэч былі. То бок, нават калі б зараз увогуле скончылі выходзіць кампутарныя гульні, больш чым хопіць на жыццё тых гульняў, якія ёсць. І сярод іх ёсць шмат цікавых, пра якія мы, можа, і не падазруем, што яны ёсць. І больш за тое ёсць шмат сучасных, новых інды-гульняў, якія спажываюць нашмат менш рэсурсаў, чым такія блокбастеры, якія выходзяць ад буйных карпарацый. А інды-гульні гэта тыя, што распрацоўвае Індыана Джонс, яго каманда. Чаму інды? Таму што яны independent. Таму што іх распрацоўваюць звычайна невялікія студыі з меншымі бюджэтамі, чым такія блокбастерныя гульні. І яны у пэўнай ступені незалежныя там ад вялікіх карпарацый, і звычайна яны і менш пражэрлівыя ў дачыненні кампутарных рэсурсаў. Памяці трэба, якія канфігурацыі ім трэба. І больш за тое, паколькі гэтыя студыі не рызыкуюць мільярдамі даляраў, бо іх няма. Да, то яны могуць дазволіць сабе рабіць штосьці крыху эксперыментальнае, штосьці больш цікавае, таму што у іх гэтая бізнес-мадэль, яна не трымаецца на тым, каб зарабіць максімальную колькасць грошаў шляхам выпрацоўкі прадукта, які задаволіць усіх. Слухай, цікава, аж сайт можаш параіць? Могу сказаць itch.io. Ці той же Steam, калі вы гуляеце у гульні на кампутарах. Праблема проста ў тым, што гэтых інды-гульняў выходзяць таксама тысячы, і не так лёгка адшукаць з іх тыя, якія варты ўвагі, але гэта таксама, калі знаходзіш такія, гэта варта таго. Я мог бы зрабіць продукт плейсмент і сказаць, што за $10 ў месяц можна падпісацца на... Ёсць такі Humble Choice. Табе дасылаюць кожны месяц, там 5 ці 6 гульняў, ты не ведаеш якіх, але гэта такая куратарская выбарка, і яны звычайна цікавыя. Ну, можа, там не кожная гульня будзе асабіста табе цікавая, але там даволі цікавая падборка, даволі розных гульняў, і, в прынцыпе, можна расширыць свае. Мы, як заўсёды, не атрымоўваем грошы за тое, што мы тут гаворым. Так, на жаль, калі хто цікавіцца. Калі хто хоча даць нам грошы, то можаце далучацца. Так, зразумела. Ну і вось пра тое, што і з Машай зноў жа мы абмяркоўвалі, што варта адчуваць уласную асабістую адказнасць, так, і падаваць прыклад іншым людзям. То бок не тое, што ты сам вось заганяешся, шукаеш гэтыя гульні, ці там не выкарыстоўваеш больш, чым табе патрэбна, там гэтыя стрымінгі ці яшчэ нешта, а яшчэ і расказваеш пра гэта іншым, таму што інакш кожны сам за сябе мы нічога не змеем. Ну так, гэта добрая думка, але мне хочацца азначыць яшчэ, што і як і з пластыкам, насамрэч. Адна толькі змена нашых асабістых паводзінаў, як спажыўцоў, яна, на жаль, не вырутае чалавецтва. Пераважную частку адказнасці за розныя экалагічныя праблемы несуць не простыя людзі, не простыя спажыўцы,
а карпарацыі і палітыкі, якія стварылі такую сістэму, якая зацікаўлена ў тым, каб як мага больш выпрацоўваць, як мага больш спажываць, як мага больш прадаваць, як мага хутчэй выпрацоўваць новае. І пакуль гэта не зменіцца, сітуацыя радыкальна не палепшыцца. Таму думка, якая была і ў Машы таксама, мне здаецца, гэта, што вельмі важна таксама і патрабаваць ад кампаній, якія вырабляюць і гульні, і тэхніку, змяняць свае мадэлі. Важна быць актывістам. І часам гэта спрацоўвае. Часам, калі там набіраюць петыцыі, шмат подпісаў, калі пратэсты і ўсе гэтыя рэчы, я не кажу, што ўсе мы павінны выйсці на вуліцы з плакатамі, але асэнсоўваць, што калі людзі яднаюцца і пачынаюць разам чагосьці патрабаваць ад сістэмы, то сістэма толькі тады і можа змяніцца. Мне здаецца, гэта таксама важна. Ну, і слухай, яшчэ, як заўсёды, давай пагаворым, што добрага ў гульнях, таму што мы ў кожным амаль сваім выпуску падсвечваем як дрэнныя бакі, так і добрыя. Што добрага відэагульні зараз робяць для вось гэтага экалагічнага руху? Ты сказаў, што далёка не ўсе супрацоўнікі такія ўжо бязлітасныя і не цікавяцца праблемамі экалогіі. Так, і наадварот, я б сказаў, што шмат хто клапоціцца пра гэтыя праблемы. І таму, ў прынцыпе, адбываюцца ў табліку і цікавыя рэчы. Я б, напэўна, выдзеліў такі 3 катэгорыі таго, чым гульні могуць станоўча паўплываць на сітуацыю. Першая, гэта катэгорыя, якая датычыць не толькі гульняў, а, напэўна, папулярнай культуры і мастацтва ў цэлым. Як фільмы, кніжкі, так і гульні могуць змяшчаць сюжэты, якія датычаць палітычных падзей, эканамічных падзей і экалагічных праблем. Ёсць гульні, якія могуць выклікаць эмацыйную рэакцыю, якія могуць пераконваць людзей, якія ўвогуле не думалі пра гэтую праблему. У тым, што трэба нешта рабіць. У гульні ўсё ж такі гуляе па апошніх падліках амаль 3 мільярды людзей. Ох, гэта такая даволі уплывовая форма. І вось ёсць гульні, якія заклікаюць да дзеяння. Вось ты пагуляў гэтую гульню, зразумеў, што ёсць такая праблема, хочаш нешта зрабіць, а гульня кажа, ну вось можаш, напрыклад, заданаціць грошы Гринпісу, умоўна кажучы. Ці пайсці раку пачысціць. Ці пайсці пачысціць, дарэчы, для гэтага таксама ёсць гульня. Гэта можна рабіць і без гульняў, канешне. Але зноў-такі, як форма, якая карыстаецца папулярнасцю ў значнай часткі насельніцтва, гэта неблагі спосаб, як гэты месседж данесці да людзей. Па-другое, і гэта ўжо крыху больш датычыць менавіта гульняў. Што такое гульня? Гэта набор правілаў. Так? Гульня гэта таксама такая спрошчаная мадэль сістэмы нейкай. Сім-серій, напрыклад, да? Ты будуеш горад. Зразумела, што гарады будуюцца не так, але нейкія базавыя кампаненты, да, што там ёсць пэўныя рэсурсы, ёсць пэўныя тыпы будынкаў, ёсць трафік, ёсць, не ведаю, насельніцтва, якое можа хварэць, якое патрабуе адукацыі, все гэтыя рэчы. І гэта неяк змадэлявана ў гульні. Да? Вось у маім горадзе былі б веласцяжынкі, і была б сартыроўка адкідаў. Вось. І ўсе прадпрыемствы былі б з фільтрамі і усялякімі там рэчамі, каб зменшыць уплыў на навакольнае асяроддзе. Менавіта так, калі ты гуляеш у гульню, і яна прысвечана пэўнай сітуацыі ці пэўнаму працэсу, то яна нярэдка лепш дапамагае зразумець гэты працэс, чым, напрыклад, падручнік. З падручніка ты даведаешся дакладна больш фактаў. Да, таму што калі запіхаць гэтыя факты ў гульню, то гэта будзе не гульня, а падручнік. Але зразумець логіку, як сістэмы працуюць, якія ёсць элементы, як яны ўзаемадзейнічаюць, гульня за кошт таго, што яна мае правілы і пэўную логіку, дапамагае больш. І гэта больш цікава, і менш сумна. І таксама, да. І вось з пункту гледжання адукацыі, такім чынам гульні гэта можа быць такі эфектыўны падыход. Яшчэ, што я заўважыў, калі працуеш з гульнямі адукацыйнымі, што адзін, мне здаецца, з найбольш эфектыўных падыходаў для дзяцей, да і для студэнтаў таксама, гэта навучыць іх рабіць свае ўласныя гульні. Даць ім праблему, вось зрабі гульню пра тое, як выбіраюць пчолы у тваім рэгіёне. Каб гэта зрабіць, трэба правесці некае даследаванне, зразумець гэты працэс, так, і каб прыдумаць гэтыя правілы, якія адлюстроўваюць гэтую сітуацыю. І калі ты... Мне таксама... Гэта значна больш цікава, чым рабіць нейкія даклады на 5-7 хвілін з Вікіпедыі. Ну, і часу на гэта сыходзіць значна больш, але... Ну так, але і застаецца ў галаве, бо звычайна тое, што ты спампаваў з Вікіпедыі, ты прачытаў і пайшоў далей. Так, і другі момант, што гэта нашмат больш станоўча ўспрымаецца, чым калі прыйшоў настаўнік і сказаў, вось у нас адукацыйная гульня, давайце гуляць. Вось вам домашняе заданне, пагуляйце ў гульню, напішыце справаздачу.
І ты глядзіш на гэтую гульню і думаеш, я б мог гуляць У нармальную Майнкрафт, там так, нешта ў мне трэба Roblox. пра пчол тут. Так. І вось, калі глядзіш на такія гульні мейнстрымавыя, да, камерцыйныя, якія ёсць, там асабліва стратэгічныя гульні, той же SimCity, ёсць шмат так званых клікераў, гэта гульні, дзе трэба все больш і больш і больш набіраць розных рэсурсаў. Яны капіруюць логіку сучаснага капіталізма. А што трэба рабіць? Трэба, як мага, больш выпрацоўваць рэсурсаў. Трэба, каб быў сталы рост, каб было больш спажывання. І гэта паступова нарошчваецца. І у гэтым таксама праблема, і можа дызайнерам і распрацоўшчыкам гульняў трэба гэтую логіку пераглядзець. Таму што калі мы хацем, каб змянілася грамадства, то і гульні могуць гэтую рэчаіснасць адлюстроўваць інакш. Зараз у шмат якіх экалагічных колах, здаецца, набірае папулярнасць канцэпцыя degrowth. Growth — гэта рост, да, degrowth — гэта рост наадварот. То бок думка пра тое, што чалавецтву трэба спажыванне змяншаць, так, а не нарошчваць. І гэта таксама можна перадаць у гульнях, і паступова з'яўляюцца гульні, якія спрабуюць такое зрабіць. Ёсць вось гульня пад назвай Terranil. Вось ёсць гульня, дзе ты будуеш гарады, а тут гульня, дзе экасістэма ўжо разбураная, яна амаль не функцыянуе, і ў цябе ёсць пэўныя там, ну гэта такі science-fiction, да, такія навуковыя тэхналогіі, якія дазваляюць гэтую экасістэму аднавіць. Але твая мэта не аднавіць гэтую экасістэму, каб выкарыстоўваць. І адбудаваць паверх яе нейкі новы горад, а аднавіць гэтую экасістэму і зваліць нафіг, каб яна існавала, вось прырода без чалавечага ўмяшання. Цікава. Яшчэ адна думка хутенька, пра якую я вось размаўляў з калегай, яна не прыходзіла мне ў галаву, але цікава было яе пачуць, што, вось глядзі, у нас ёсць пэўныя рэчы, якія мы звычаі там ці традыцыі, якія мы ведаем, што яны шкодныя для навакольнага асяроддзя. І мы імкнемся штосьці зрабіць. Напрыклад, там фейерверкі, да? І зараз шмат дзе імкнуцца адысці ад фейерверкаў і рабіць, напрыклад, там лазернае шоу. З пункту гледжання светлагога забруджвання і таксама там ёсць пытанні, да? Ну, але за той птушкі, можа, не так будуць. Але, ну, прынамсі, да, птушкі не так лякаюцца, і, ну, складана сказаць людзям, все, мы гэтага не робім нічога, прасцей сказаць, мы не робім гэта, давайце рабіць штосьці іншае. І вось думка майго калегі была, што такую ролю могуць паступова выконваць і нейкія віртуальныя досведы. Што ты можаш, напрыклад, вось, калі там вельмі хочацца папаляваць. У мяне такога ніколі не было, але відавочна людзей бывае, да? Ну, ёсць такія людзі, так. Апранаеш акуляры віртуальнай рэальнасці, бярэш Bluetooth ружо і палюй на здароўе, колькі захочацца, да? Зразумела, што гэта не зусім тое, але зноў-такі паступова можна прызвычаць людзей для той логікі, што вось так можна рабіць. Цікава, слухай, это все цікава, я разумею, што тут яшчэ шмат, я б цябе паслухала, але, ну, трэба падыходзіць да маралі, не згортвацца. Ёсць мараль? Ну, я б сказаў, мараль для мяне з'явілася, пакуль я слухаў выпуск з Машай. І вось я думаў, што з аднаго боку вось ёсць гэты гринвошинг. І чаму ён існуе? Ён існуе, таму што людзі пачынаюць больш асэнсоўваць, што трэба штосьці рабіць і больш клапаціцца пра гэтыя праблемы. Але не заўсёды ведаюць як. Таму што трэба? Трэба больш адукавана, так, і больш крытычна ставіцца да той інфармацыі, якая ёсць. То бок не тое, што ты не маеш даверу да нікога і ўсіх падазруеш тым, што хлусяць, а тое, што ты не давяраеш іншым аўтаматычна і што ты здольны гэту інфармацыю прабіць і паглядзець, наколькі яна адпавядае рэчаіснасці. Да? Але гэтае крытычнае стаўленне з іншага боку не значыць, што мы нічога не можам зрабіць і што ніякай надзеі няма. Таму важна таксама і не губляць надзею і намагацца тую рэчаіснасць, якая ёсць, змяніць. То бок наша мараль — гэта адукуемся, развіваем крытычнае мысленне і пазбаўляемся ад гэтага сіндрома вывучанай бездапаможнасці. Ну што, тады дзякуй, Міша. Мне было цікава, спадзяюся, слухачам будзе таксама. Да пабачэння? Да пабачэння.